ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми відзначаємо урочистість беззаганного зачаття Найсвятейшої Панни Марії. Сьогодні особливим чином молимося разом з нашим молитовним колом ружа беззаганного зачаття Найсвятейшої Панни Марії. Просимо для їх Божих ласк, Божої опеки, для їх родних, близьких. Дякуємо за їх молитву. Нехай Пан Бог благословляє. Так само попросим сьогодні небесного володарства для Ядвиги и Виктора Марцинкевича. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже наш Отче, Ты праз беззаганное зачатие Найсвятейшей Панны Марии подрихтовал угодное место пробывания для Своего Сына, и праз будучие заслуги смерти Христа заховал її от усялякого граху. Дякуючи заступництву, дозволи нам прийти до Тебе с чистым сердцем, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе веки вечные. Аминь. Сдайте. Читання книги Быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты мне даў, яна дала мне, і еў я». Сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі, паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці, праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яму пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Йому допомогла його правиця і його святое плячо. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Показав Пан своє збавлення перед очима народов, объявил свою справедливость, успомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Убачили все межи земли збавлення Бога нашого. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спявайте и грайте. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе всяким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед Им любовью. И Он предвизначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания Своей воли, теле хвалы Своей прославленной ласки, якою Он одарил нас воумилованным. У Им мы стали удельниками, будучи предвизначенными отповедно задуме того, кто здійсняє усього поводле намеру волі Своей, каб мы, якія раней сподівалися на Христа, были на похвалу Ягоной славы. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Бог послав аньола Габріеля в город Галілейський, який називався Назарет, до деви, зарученої з мужем по імені Юзеф, з дому Давіда, а ім'я деви Марія. Аньол, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повної ласки, пан з тобою». Яна ж збентежилася від слова у ягоних і розважала, що гэта за привітання. І сказав їй аньол: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у Пана. І ось зачнеш во улоні своїм і народиш сина, і дасі йому ім'я Єсус. Ён будзе вялікі і будзе названы Сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домом Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марія сказала аньолу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Аньол сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Эльжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марія сказала: «Вось я, слуга Пана, нехай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дайте. Один катехизм лежав тут, як конь. Ладно, там не треба. А й лежав би. Дорогие браты и сестры, напэўна, урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі для нас мае асаблівае значэнне. Чаму асаблівае? Для нашай веры каталіцкай усё хрысціянства з самага пачатку вызнае веру у беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі, што яна прыйшла на гэты свет уся святая без заганы ніводнага граху. Асабліва пра гэта шмат малітваў ёсць, вельмі добрых, такіх прыгожых малітваў у ўсходнім касцёле, ўсходняй царкве, то есть мы называем праваслаўнымі іх. І ў нас у касцёле каталіцкім ёсць шмат гэтых малітваў, але толькі ў 1854 годзе папеж аб'явіў догму беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. І адразу пасля гэтай догмы незадоўга распачынаюцца аб'яўленне Маткі Божай у Люрд. Мы гэтае добра ведаем, святой Бернардзеці Сабіру. Матка Божа аб'яўляецца, і Матка Божа называе сябе «Я беззаганнае зачацце». І калі гэта дзяўчынка, якая, можа, нават і не ведала такіх слоў, і запытаюцца, як сябе называе тая жанчына, якая аб'яўляецца табе, яна называе сябе беззаганнае зачацце. То есть гэта па-першае. Па-другое, таксама мы бачым другие аб'яўленні. Вось я ўчора пра гэта апавядаў у Монте-Кіары, аб'яўленне, якое таксама ўжо прызнанае не так даўно касцёлам каталіцкім, дзе Матка Божа у асаблівым значэннем атуляе дзень беззаганнага зачацця, калі абходзіцца касцёл гэты дзень, і гаворыць, што вялікія ласкі будзе спасылацца на зямлю ў гэты дзень. Сама больш, калі расказваюць розныя экзарцысты і гавораць, што калі праводзяць малітву экзарцызма і выганяюць злога духа з чалавека, што злы дух мала што баіцца Матку Божую, Марыю, нават не вымаўляе яе імя, але найбольш яму страшнае беззаганнае зачацце Маткі Божай. Як это так, што нейкае тварэнне
вышэй за яго анельскую годнасць, калісьці ён быў анёлам, напэўна, вышэй за цяперашнюю годнасць намнога. Але як гэта так? Як гэта так, што ён павінен схіліцца перад тварэннем Божым? І тут заўсёды пытанне. Перад чалавецтвам. Для яго таксама вось пекла, і як вучаць айцы касцёла, што д'ябал папаў у пекла, бо трэба было яму схіліцца перад чалавецтвам Сына Божага. А ён не мог схіліць галаву перад чалавецтвам. Як гэта ён перад нізшым тварэннем, ён найвышэйшае тварэнне Божае будзе схіляць галаву. Ганарлівасць. Пагэтаму, дарагія браты і сёстры, мы верым, гэта не толькі нейкая прыдумка касцёлам, але гэта дае нам даверы Пан Бог і пацвярджае святым пісаннем, пацвярджае ўсім, бо мы верым. Перш за ўсё мы павінны верыць. Ніколі не старайцеся даказаць сабе святое пісанне. Ніколі ніхто няхай не стараецца даказваць нешта аналітычным сваім мышленнем ці чым, ці яшчэ чым, бо толькі потом можа чалавек апазорыцца, і не толькі перад Богам, і перад другімі. Як чалавек пачынае указваць, даказваць, што нешта ў святым пісанні не згодна з навукаю ці яшчэ што-небудзь. Уся навука выходзіць ад Бога, як і пісанне ад Бога. Усё ад Бога выходзіць, і пагэтаму ўсё можа быць Богам, калі ідзе супраць Бога, чытаеш навука, ці то яшчэ будзе пасаромлена абавязкова. Пагэтаму, дарагія браты і сёстры, мы верым усё, што кажа нам святое пісанне. Мы верым усяму. Бачым сёння Пан Бог, які звяртаецца да Маткі Божай, называючы яе поўнай ласкі. Бачым Матку Божую, якая прыходзіць да святой Эльжбеты, яна як таксама з'яўляецца насіцелем Духа Святога, асаблівым, і Дух Святы мае асаблівым, гаворым, аблюбеніца Духа Святога на яе. Улюблённая Духа Святога, ён сам дзейнічае там, дзе знаходзіцца Найсвяцейшая Богородица. Пагэтаму Пан Бог хацеў захаваць ад усялякай заганы першароднага граху цела той, ад якой павінен нарадзіцца было святло справядлівасці Езус Христос, Сын Божы. І не толькі ад заганы першароднага граху, але ад заганы кожнага учынковага граху. Уся святая, можам так назваць яе. Пагэтаму для нас, для веры нашага, на кожнага асабіста, это для нашай веры, дарагія, для веры. Не стараемся даказваць, ніколі не дакажам. Жыццё Бога, жыццё святых, жыццё ніколі не дакажам. Калі нават мы ўбачым, бо сколькі людзей бачыла гэта і тлумачыла, што бачыла, а як паглядзіце, як шмат не верылі. Паглядзіце, як Езус Христос уваскрос. Прыбеглі салдаты, яны гаварылі, што воскрос Христос, яны бачылі, а юдэі што сказалі? Вось вам сярэбранікаў, скажаце, што вучні ўкралі. Скажаце, што вучні, а мы спалі, яны прыйшлі ўкралі. А мы спалі, яны прыйшлі ўкралі. То есть бачым, як шмат людзей паказваюць і сведчаць пра Бога, пра вялікія цуды Божыя тут на зямлі. Сколькі мы можам у нашым жыцці сведчыць пра вялікія цуды Божыя ў нас у жыцці, пагэтаму веру сваю мы можам адчуць толькі нашым сэрцам. Веру можам адчуць толькі нашымі асаблівымі пачуццямі у бок Пана Бога. Праз малітву штодзённую, праз малітву святога Пісання мы можам адчуць нашую веру. Паглядзеце на великая ці невеликая, якая яна гэтая вера. Толькі такім чынам мы не можам нашу веру разлажыць на пальцы і паказаць нейкімі тэарэмамі ці яшчэ чым-небудзь. Это хоть людзі, бывае, не раскладаюць, хочуць даказаць існаванне Бога нейкімі задачамі ці незадачамі. Ніхто не можа даказаць, не дакажа Бога. Бог не умесціцца ў задачы чалавечыя, дарагія браты і сёстры. Бог умяшчаецца толькі ў сэрца чалавека.
Бог умяшчаецца толькі у тое, што у пачуцці чалавека. Поэтому Бог ёсць духом, мы говорим. Бог ёсць Отец наш найлепшы. Бог ёсць стварыцель неба і зямлі, Бог ёсць усемагутны. І Бог ёсць тым, ад чаго паходзіць усё. Мы ў гэта верым. Паглядзіце, нашыя продкі стараліся верыць. Можа, немного яны хацелі мондрстваваць і паказваць сваю мудрасць, нейкую такую мудрасць гэтага свету, але яны верылі, знаходзячыся ў касцёле гадзінамі, верылі, трываючы на малітвы, часамі не разумелі. Вы памятаеце сваіх продкаў, як хадзілі да касцёла, сколькі часу яны былі ў касцёлах. Бо не было святароў шмат, трэба было пабыць, трэба было і паспавядацца, трэба было і памаліцца так, каб надоўга хваціла гэтай малітвы. А сённяшні чалавек уцякае з касцёла, як заходзіць хутчэй уцякае, хаця ж каб доўга не пабыць. У нас яшчэ троху моляцца людзі, у нас яшчэ цярпліва зносяць часамі малітвы. А дзесь паедзеш у іншыя страны, краіны, дык такое пачуццё, што ў нядзелю трэба альбо ўвогуле да касцёла не пайсці, альбо прабегчыся. Як гэта, што святая імша будзе больш, чым 30 минут? Ай-яй-яй, гэта ж так доўга. Будзе сядзець дзесьці там у рэстаране, ў бары, ці яшчэ на дварэ дзе-небудзь будзе балтаць, абгаворваць усё на свеце, палітыкаваць і так далей. Таму у телефоне будзе сядзець гадзінамі, днямі, суткамі, а хаця каб у касцёле многа не пасядзець. Хаця каб у касцёле многа не пабыць. Хаця каб не маліцца, бо малітва цяжкая для чалавека. Бо цяжкая, як жа ж гэта? Трэба яднацца з Богам, у якога не веру. От тут яшчэ праблема. Вроде бы і трэба яднацца, але з недаверам да гэтага. Сёння падчас малітвы неяк так разважаў над гэтым здарэннем, як чалавек глядзіць, молячыся, глядзіць на часы. Ці закончыцца скора гэта гадзіна малітвы? Ці закончыцца скора гадзіна малітвы? Калі прыйшоў на імшу глядзіць на часы, ці закончыцца скора гэта імша? Ну, яшчэ зразумею, што трэба некаторым на аўтобус дзесьці ехаць трэба, а каторым там 3 хвіліны, каб дайсці да хаты. Ці закончыцца гэта? І прыйдзе ў хаце, не знае, чым заняцца, ў тэлевізор глядзець, ці яшчэ што-небудзь, ці яшчэ што-небудзь, ці яшчэ што-небудзь. Але вось, каб хутчэй гэта калі гэта закончыцца? То есть, калі мы хочам пагаварыць з нейкім чалавекам, які так прыемны нам, то мы не глядзім на час, калі гэта закончыцца. Калі маці хоча пагаварыць з сваім дзіцём, яна не глядзіць на час. Можа, дзіця глядзіць на час, калі кончыцца размова з маці, але маці ці бацька не глядзяць на час пры размове са сваім дзіцём. І гэта так. Калі муж любіць жонку, ці жонка любіць з мужам, яны размаўляюць. Ці хлопец дзяўчыну, ці дзяўчына хлопца, яны не размаўляюць і не глядзяць на час. Ну вот, зараз тут пабуду з табою 5 минут ды пайду. Не глядзяць на час, але яны стараюцца трываць на гэтай размове. І калі мы любім Бога, чаму мы так стараемся часамі на час глядзець? Калі мы становімся на малітве, мы стараемся, вот, 10 минут помолюся и хватит. Вот 5 минут и хватит. Вот тут 3 минуты и хватит. Вот зусім минуту и хватит. А что там? То есть человек себе начинает ставить час у адносінах з Богом. Час і то такі. І нават Jesús Христос падыходзіў да вуж, ну вы хоць, кажа, гадзінку помадліліся бы са мною, пабыльтрывалі са мною. То есть настолькі вучням гэта ўсё, всім было это цяжка перажыць. Як вось столькі часу трэба чакаць, вось будзе маліцца, трэба чакаць. То есть вось разуменне сэнсу малітвы, разуменне ўсяго таго, навошта мне гэта трэба, вось гэтага ў чалавека часамі не хапае, поэтому мы молім Духа Святога, каб Дух Святы даў нам вось гэтае разуменне, даў нам разуменне вось гэтага часу прабывання з Панам Богам, каб мы ад гэтага часу не бегалі, каб не хаваліся перад гэтым часам. Поэтому наша вера так вельмі нам патрэбна. Такая вера сапраўдная, бо тое, што мы чытаем у Святым Пісанні, все гэта сказаў Jesús Христос.
А мы себе называем христианами. Мы называем теми, кто слухаецца Езуса Христа. Кто слухаецца Езуса Христа. Вось гэта вельмі важна. Калі мы себе называем христианами и кажем, что мы слухаемся Езуса Христа, то, дорогие браты и сестры, то мы повинны не только слухаться, але задумываться, что говорит нам Езус Христос. Вось гэта вельмі важна, бо гэта патрэбна нам не там для чагосьці, для працы ці для чаго, а гэта нам патрэбна для нашага жыцця, гэта патрэбна для нашага збаўлення, бо мы будзем прабываць з Богам калісьці ўсю вечнасць. І вот гэта вось няхай яснее ў нашых сэрцах, няхай дасць нам магчымасць нам глыбей і лепей зразумець, навошта нам Бог, навошта нам Святое Пісанне, навошта нам вера ў тое, што Матка Божа беззаганна зачатая, уся святая, бо яна патрэбна нам гэтая вера, каб паказаць, што мы хочам прыблізіцца да вялікай святасці, абсалютнай святасці, якой ёсць Пан Бог. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварителя неба и земли, и бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Верую Духа Святого, Ана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророк. Верую в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Дорогие браты и сестры, сённяшні дзень асаблівы і для нашай парафіі, і для нашага касцёла, бо для нашага касцёла чаму? Таму што наш касцёл самы багаты. У нас ёсць абраз Маці Найсвяцейшай, якую я называю, можа вы менш, Налібокская Мадонна, Матка Божая Непакаляная, Анельская называлася яна там. Яна, якая была ў тым касцёле, які згарэў, які знішчыўся, і цудоўным чынам яна захавалася. Гэта з нашай зямлі, з нашага рэгіёну, гэты абраз Найсвяцейшай Панны Марыі. Ён, напэўна, для нас самы найпрыгажэйшы, асабліва для жыхароў Налібокаў, якія маліліся, і якія прасілі заступніцтва многія стагоддзя перад гэтым абразом Найсвяцейшай Панны Марыі. Вось Налібок, яна такая прыгожая, вельмі прыгожы гэты абраз. Я дзякую усім, хто прычыніўся да аднавення гэтага абраза, узнаўлення яго, рэстаўрацыі гэтага абраза. Гэта сапраўды вялікая прыгажосць для нас. Мы цешымся, што ў нашым касцёле, ў галоўным алтары знаходзіцца гэты абраз. Наша Маці Божа, якая заўсёды валадарыла ў стоўбцах, ружанцовая,
образ, копія якой знаходзіцца тут у нас, а яна знаходзіцца там у царкве дзесьці, чакае, калі мы яе адтуль забярэм. Вот. Але гэты копія знаходзіцца тут сярод нас блізка Фабіяна. Фабіян, які вучыў нас маліцца на святым ружанцах, вучыў нашых продкаў маліцца, і зараз нас духоўна вучыць таксама маліцца на святым ружанцю. Там блізка ўся. Хацеў так, каб было размешчана і Фабіян, і матка Ружанцовая, так, каб і Езус Христос, крыж Езуса Христа. Это вельмі важна, такое вельмі вымоўнае размяшчэнне. Помніце тую найсвяцейшую абраз найсвяцейшай маткі Суцешальніца, якая прыйшла, калі тут распачыналася вялікая завіруха. Тут у нас, на зямлі нашай, не толькі на зямлі, ва ўсім свеце, матка Суцяшэння была каля нас заўсёды ў гэтым невялічкім абразу, які нам прынеслі, які сцягнулі з трактара, калі вязлі паліць усе нашы абразы з нашага стаўпецкага касцёла. Поэтому мы удзячныя за асаблівую апеку Найсвятейшай Панны. Я дзякую тоже за вашыя малітвы, ружанцовыя колы, бо дзе ж, як не ў стоўбцах, павінна гучаць гэта малітва, бо тут ёсць той слуга Божы, які прапаведаваў малітву ружанцову на нашай зямлі. Тут толькі ёсць гэты святар, які з таго часу прынёс ружанец сюды, калі ружанец быў у касцёле аб'яўлены, калі маці Ружанцовая была аб'яўлена як пакравіцельніца нашага усяго каталіцкага касцёла. 400 гадоў мы маем такую радасць і ласку. Поэтому мы дзякуем Пану Богу, што можам сёння жыць і тут, у гэтым месцы быць. І зараз я благословляю вашыя ружанцы дзеля хвалы і праслаўлення Найсвяцейшай Панны Марыі і на ўспамін таямніц жыцця, смерцю, воскресення Пана нашага Езуса Христа. Благословляю гэтыя ружанцы ў імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Паўтарайце разам, будзем паўтараць акт прысвячэння Найсвяцейшай Панны Марыі, каралевы, ружанцы нашай каралевы у нас.
Пра заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівым прывілеем і захаваць усялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго касцёла і свету. Молімся за ўвесь касцёл, каб ён захаваў сваю беззаганнасць Христовай абранніцы. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны абуждалі ў людскіх сэрцах любоў да Хрыста і яго беззаганнай маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дзеля Хрыста жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага владарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і безвергія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы праз навяртанне сэрца і пакаяння імкнуліся да паяднання з Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Бога Всемагутнага в інтэнцыі кола ружанцовага беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Няхай Бог адарыць радасцю жыцця вечнага Ядвігу і Віктара Марцінкевічаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся і прашу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, просячы для іх благаслаўлення і для тых, хто прыходзіць, дапамагае да касцёла працаваць на раскопках нашых. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, Ты захаваў маці свайго сына ад заганы граху. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы не прывязваліся да зямных дабротаў і маглі заўсёды жыць у Тваёй ласцы праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Раз грех Адама люди утерпені, рай зачинився, надишли мучені, дай душу неба на земные нивы, з ясных облаков сытя справедливы. У темры плача человек самотный, ты кто ж направить этой лёс городный, ты вось нарешті так людьми чакана, зорка зазяла, беззаганный Пана. Я покора, жизня и степлость, у Бога Творцы распалила милость, Спалцу святого приняла во лоне величия Бога, сидят не огорне. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Всемогутний Боже, прийми збавенную ахвяру, якую ми Тобі складаємо у день урочистості, беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии. Мы верим, что Твоей ласкою, якая все попереджває, Ты заховав її до всялякого граху, и просим Тебе, праз її заступництво, визволи нас от усіх провинов, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. У
сердце. Возносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. А правды годно это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсюди и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже, Ты заховав найсвятейшую Панну Марию от заганы першородного граху и наполнил ее ласкою, каб учинить ее годною маті для Твоего Сына, початком и образом Костела, Его беззаганной обраницы, якая зяє незвичайным хорством. Мария, найчистейшая Панна, дала свету Сына, невинное ягнё, якое знищило наши грехи. Выбранная сярод інших, яна выпрошивая ласку для Твоего народа и является для Его узором святости. Там разом с хором и анёлом мы прославляем Тебе, с радостью ускликаючим. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Соправды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную мocою Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Христос. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Его цудовное воскресение у неба ушесте, и чекаючи от другого прыстя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марией,
со святым Юзефом и Ябранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацаваць у вере и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дорвеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего единородного Сына. Тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою, супокой с Тобою, давай. Супокой с Тобою. Баранко Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи свету,
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене. Але скажи тільки словом, і буде оздоровлена душа моя.
Пане наш Божа, нехай прийняти нами сакрамент загоюють у нас рани нанесені, першородним грахом, від якого ти заховав, найсвятейшую Панну Марию, праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа Пана нашого. Святий Архангелю Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно прошу, нехай знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душів снують по світі. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог усемогутний Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Зробім Найсвятейшій Панні Марії маленький подарок, такі у вигляді молитви нашої. Нехай вона буде привітана і завсюди прославлена з нашого боку. Вітай, Марія, повна ласки. Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.